усім! Прывітанне! Цудоўнага дня вам жадаюць Лесік, Ваня і, вядома, Кася. Касі тут няма, таму яна нічога не жадае. Кася – самая добрая дзяўчынка-зайчык у свеце і жадае толькі самага добрага. Цудоўна! Толькі няхай сама з'явіцца і свае пажаданні агучыць. Тады пачакаем. Так будзем сядзець і чакаць. А што, зараз жа канікулы, на заняткі спяшацца не трэба. А ў мяне падчас канікул розных спраў столькі. Таму, прабачце, я ніякую Касю з яе пажаданнямі чакаць не буду. А мы з гледачамі пачакаем. Вы не супраць, сябры? Ваня, перадай мне, калі ласка, камп'ютар. Калі ласка, толькі навошта за камп'ютарам у прыгожы летні дзень час праводзіць? Я ў проста стралялкі ды бегалкі не гуляю. Я карысную інфармацыю шукаю. З намі падзелішся, разумнік? Я дома. Толькі калі мне ніхто перашкаджаць не будзе. Дамовіліся. Трошкі пасядзім у цішыні. Кася? Так, королева Кася. Только я не разумею, чаму вы мяне не сустракаеце? Лесік, чуеш? Трэба каралеву сустракаць. А? Што, дзе? Доўга я буду чакаць? Лесік, у нашым пакоі каралева. Касю бачу, а каралеву не. Што? Ты корону не заўважыў? Корону бачу. І Касю бачу. А королеву? А каралеву не бачу. Кася ў кароне і ёсць каралева. Хіба не зразумела? Кася? Каралева? Каб каралевай быць, мала толькі корону начапіць. А мне здаецца, што наша Касечка і з каронай, і без яе сапраўдная каралева. Дзякуй, Ванечка. І многія нашы гледачы таксама так лічаць. Калі хочаш, можам выпрабаванне табе наладзіць. А пасля праверым, ці сапраўдная ты каралева. Кася, як табе прапанова? Няма ніякіх цяжкасцяў. Я спраўлюся з любым каралеўскім экзаменам. Толькі спачатку давайце мультфільм паглядзім. Кася, ты готовая до выпрабавання? Заўжды гатовая. Ванечка, падказваць будзеш? Толькі калі Лесік будзе даваць не вельмі складаныя заданні. Ніякіх падказак. Я буду пытацца пра правілы, якія добра ведаюць усе каралевы. Калі заданні будуць вельмі складанымі, мне падкажуць гледачы. Дамовіліся? Толькі гаварыце гучней, бо карона перашкаджае. Ну, добра. Падказкі ад гледачоў у добраранку заўсёды прымаюцца. Лесік, пачынай ужо свае пытанні. Глядзіце, перад вамі 3 талеркі. Адна, дзве, тры... Ну, так ёсць. Кася, адкажы, калі ласка, да якой талеркі па правілах пацягнецца сапраўдная каралева. Ну, Лесік, нічога прасцей прыдумаць не мог. Думай, думай, Касечка. А што тут думаць? Усе каралевы любяць усё салодкае. Гэта яшчэ чаму? А хіба вы не ведаеце, што ні адна каралева не любіць горкага і салёнага? А што гэта значыць? І што? А тое, што сапраўдная каралева перш за ўсё пацягнецца да талеркі з цукеркамі. І твой адказ, Кася, цукеркі? Правільна. Але не, пачакайце. У цябе ёсць другі адказ? Ёсць. Сапраўдная каралева любіць прыемныя водары. І што гэта значыць? А тое, што я выбіраю водар смачных булачак. І твой адказ талерка з духмянымі булачкамі? Менавіта так. Але не. Кася, што не? Ты даеш адказ ці не? Даю. Сапраўдная каралева Кася выбірае адразу 2 талеркі з цукеркамі і з булачкамі. Сябры, а у вас які адказ?
Кася, наші глядачі дають інший адказ. Як інший? А вельмі просто. Сапраўдныя каралевы заўсёды пачынаюць сваю раніцу з кашы. Заўсёды? Гэта ўсім вядома. І атрымліваецца, што ты, Кася, ніякая не каралева. А ты, Лесик, не умеешь задавать сапраўдныя каралеўскія пытанні. Вось! Лесик, паспрабуеш падрыхтаваць самыя каралеўскія пытанні? Добра, толькі ты, Кася, трымайся. Ты рыхтуйся, Лесичек, рыхтуйся. А мы пакуль вясёлы мультик паглядзім. Рыхтуйся! Падрыхтавалася пытанне слухаць, як наш разумнік знік. А можа, гэта і ёсць пытанне? Менавіта якое? Куды падзеўся наш Лесик? Толькі яно зусім не каралеўскае. І калі Лесіка няма, што будзем рабіць? Можа, будзем у каралеўства гуляць? Будзем, наладзім сапраўдны баль. Ну, і раз, два, тры, раз, два, тры, раз, два, тры, раз. А давай што-небудзь больш сучаснае. О, чаму не? Кася, што гэта? Не што, а хто? Лесик жартуе. Нічога больш прыдумаць цікавага не мог. Таму схаваўся пад сталом і крычыць быццам не сваім голасам. На Лесіка гэта не вельмі падобна. Яшчэ як падобна. Сябры, а вы пазналі нашага даўгавушыка? Не страшно? Лесик, ой! Што за карнавал ты зрабіў? Усё з табой зразумела, Кася. Ты вядзеш сябе не як каралева. Гэта чаму? Таму што любая каралева павінна баяцца прывідаў. Гэта яшчэ чаму? Таму што каралевы жывуць у замках, а ў кожным замку абавязкова ёсць прывіды. А ў вясёлай каралевы і вясёлыя прывіды. І сапраўдныя каралевы ніколечкі іх не баяцца. Яны самі у прывідаў лёгка ператварыцца могуць. Вось. Ну, Кася, малайчына, знойдзеш адказ на любое пытанне і выйсці з любой сітуацыі. А ты, Лесик, прыдумвай больш цікавыя пытанні. Не прыдумаю. А мы з Ванем і ўсімі фанатамі Добраранка у госці да фіксікаў адправімся. Кася, а ты ведаеш, што ўсе каралевы вельмі выхаваныя асобы? Вядома, ведаю. А чым адрозніваюцца выхаваныя асобы ад не вельмі выхаваных? Ой, Лесик, навыдумляў пытанняў, сам адказвай. Я дапамагу. Ветлівыя людзі і зайчаняткі таксама ведаюць многа ветлівых слоў. А я ведаю. Можете лічыць. Сябры, давайте разам адказваць. Я таксама ўдзельнічаю. Я пачынаю. Добрага ранку. Калі ласка. Яшчэ. Прабач. Дзякуй. Цудоўнага дня. І самых вясёлых канікул. Ну, хто-небудзь яшчэ сумняваецца, што Кася сапраўдная каралева, а? Сапраўдная, ніхто не сумняваецца. Ну, добра, добра. Кася каралева Добраранка. І я, каралева Кася, прызначаю усім сустрэчу заўтра зранку у нашым Добраранку!